У віцебскіх больніцах цяпер 10 пацярпелых ад пажару ў мясцовым гандлёвым цэнтры. Адна пацыентка ў цяжкім стане. Пра гэта распавёў кіраўнік віцебскага аблвыканкаму Александр Суботін, паведамляе тэлеграм-канал «Новости Віцебска Візбічы». Вітаю ў аб'ектыве, з вами Віталь Бабін, і на пачатак кароткі анонс галоўных тэмаў сённяшняга дня. ВУП замарудзіўся, склады не разгрузіліся, што адбываецца з галоўным эканамічным паказнікам. Большая частка того, что вырабляется, ідзе на российский рынок и конкуруе на российском рынку с тем, с чем яна там мае конкурировать, с Китаем, с Туреччиной и так далее. Як эфектыўна супрацьстаяць прапагандзе і дэзінфармацыі? У Варшаве адбылася адмысловая канферэнцыя. Відавочна адказваць праўдай, але вось у такім больш жвавым, лёгкім стылі. 100 гадоў беларускаму кіно, ці ёсць чым ганарыцца? Зараз мы з новымі расіянамі, ужо не такімі ідэалагічнымі, зноў нешта сумесна здымаем, таму што самастойна нічога амаль не можам рабіць. З пачатку года галоўны эканамічны паказнік Беларусі вырас амаль на 4%. Аднак, пачынаючы з ліпеня, валавы ўнутраны прадукт пачаў змяншацца. Прадукцыя прадпрыемстваў займае склады, не даючы пажаданага прыбытку. А як жа новыя экспартныя шляхі і нарошчванне продажаў у Расею у межах праграмы імпартазамяшчэння? Пра эканоміку зразумелую моваю Юлія Цяльпук. Улюбёны паказнік чыноўніка ў Беларусі валавы ўнутраны прадукт паводле вынікаў лістапада вырас на 3,9% і склаў 225 мільярдаў рублёў. ВУП называюць коштам эканомікі. Гэта сукупнасць выдаткаў фізічных і юрыдычных асобаў, розніца паміж імпартам-экспартам і сумаю набытых тавараў ды паслуг. Пасля росту до 5,5% у ліпені ВУП ідзе долу чацвёрты месяц запар і амаль дасягнуў запланаванага чыноўнікамі гадавога значэння. Большая частка того, что вырабляется, ідзе на российский рынок и конкуруе на российском рынку с тем, с чем яна там мае конкурировать, с Китаем, с Туреччиной и так далее. Ну і, значыцца, горш справы пайшлі у гэтым годзе. На них санкцыі няма, на Беларусі санкцыі ёсць, яны заведомо у лепшым становішчы знаходзяцца, каб пастаўляць там некую там побытавую тэхніку, некую там транспартную тэхніку і так далей. Настасья Лузгіна агучыла яшчэ одну расейскую прычыну запавольвання беларускага ВУП. Власти России, то есть государство, начало там ужесточать экономическую политику. Прежде всего, Центральный банк повысил ставки, повысил ключевую ставку, и это сказалось на том, что все процентные ставки там по кредитам, по депозитам тоже увеличились. Ну, соответственно, экономическая активность это тормозила и будет тормозить в 2025 году. Недахоп працоўных рук стрымлівае рост эканомікі, бо каб завабіць працаўнікоў, наймальнікі штучна павышаюць заробкі. Незаробленыя грошы прыводзяць да большага спажывецкага попыту, таму расце аб'ём імпарту. Для кампанияў жа гэта дадатковыя выдаткі, што павышаюць сабекошт тавараў і паслуг, і гэтак далей. Сформировалось отрицательное сальдо внешней торговли не только по товарам, но в целом по товарам и услугам. То есть существуют риски того, насколько продолжат хорошо работать белорусские компании и смогут обеспечивать этот рост экспорта, который в идеале должен превышать для Беларуси импорт. Згодна з Белстатам, складскія запасы сёлета выраслі на 5%. Гэта параўнальна няшмат. Летась запасы прыбавілі ў аб'ёме 23%, а ў 2022 годзе 45,5%. Напрыклад, на складах гандлёвых дамоў Менскага трактарнага заводу амаль 6,5 тысяч адзінак тэхнікі, што перавышае двухмесячны аб'ём вытворчасці. А ў Берасцейскай і Гомельскай вобласцях прадпрыемствы не нарошчвалі, а змяншалі аб'ёмы прадукцыі на складах. Эканаміст-міжнароднік Алесь Чайчыц не вельмі давярае гэтай статыстыцы. Наколькі яна адпавядае рэчаіснасці, наколькі там гэта не азначае, што яны просто гэтыя складскія запасы перавялі на якія-небудзь там склады ў Расіі ці вось нейкім такім вось чынам там па-хітраму, каб са статыстыкі іх прыбраць. Мы гэта ведаць не можам, але гэта трэба падазраваць, таму што гэта такая сістэма аўтарытарная, дзе вось
трэба замыліць вочы начальству. Найвышэйшае начальства, што збудавала камандна-адміністрацыйную эканамічную мадэль, спрабуе зняць з сябе адказнасць. Когда у нас будет экономика нормальная, тогда люди будут спокойно жить. У нас внутри страны не будет бардака этого, и как это было в 2020 году. Парадокс у тым, што нармальнай эканомікі, як і палітыкі, рэжым Лукашэнкі ніколі не будаваў. Юлія Цяльпук, Белсат. Пакуль Лукашенко працягвае візіт у Аман, Цэнтральная выбарчая камісія прыняла дакументы для ягонай рэгістрацыі кандыдатам у прэзідэнты. Іх перадаў кіраўнік ініцыятыўнай групы і старшыня праўладнай федэрацыі прафсаюзаў Юрый Сянько на падставе давернасці. Такім чынам, ЦВК атрымаў дакументы ад усіх 5 прэтэндэнтаў на прэзідэнцтва, іншыя ўдзельнікі электаральнай кампаніі Олег Гайдукевіч, Ганна Канапацкая, Александр Хіжняк і Сергей Сыранкоў падалі паперы асабіста. Рэгістраваць кандыдатаў будуць з 22 до 31 снежня ўключна. Папярэдне, паводле старшыні ЦВК Ігора Карпенкі, паседжанне камісіі можа адбыцца 23 снежня. З 1 студзеня кандыдаты змогуць праводзіць перадвыбарчую агітацыю. Так званыя прэзідэнцкія выбары ў Беларусі прызначаныя на 26 студзеня. Як працуе прапаганда Беларусі, чым яна адрозніваецца ад расейскай? Чаму незалежныя медыі сутыкаюцца з ціскам і недахопам рэсурсаў, але працягваюць сваю працу? Гэтыя тэмы абмеркавалі на адмысловай канферэнцыі ў Варшаве. З падрабязнасцямі Руслан Ігнатовіч. Журналісты, медыэксперты і аналітыкі з Беларусі і краінаў Еўропы сабраліся ў Варшаве, каб абмеркаваць, як прапаганда ўплывае на грамадства і як можна супрацьстаяць інфармацыйным пагрозам. Сярод новых метадаў інфармацыйнай вайны рэжыму Лукашэнкі не толькі традыцыйная прапаганда, але і маніпуляцыі ў інтэрнэце. Групы фэйкавых карыстальнікаў пакідаюць шматлікія каментары пад навінамі, ствараючы ілюзію падтрымання выгаднага уладам. Пасля 2020 года яны падгледзелі, як працуюць расійскія ботафермы і пачалі ствараць сваё. Спачатку гэта былі нейкія нееглыя спробы, або гэта былі людзі, якія ахвярна ў працоўны час замест працы гэтым займаліся, працуючы на некаторых пасадах, звязаных з ідэалагічнай працай. А потым пачалі з'яўляцца людзі, якія сталі это рабіць як асноўны свой абавязак. Адной з цэнтральных тэм у канферэнцыі стала якасць прапаганды ў Беларусі. Медыэксперты спрачаюцца, ці сапраўды беларуская прапаганда працуе прафесійна, ці гэта другасны і недасканалы прадукт. Паводле журналіста радыё «Свабода» Дмітрыя Гурневіча, лукашэнкаўская прапаганда эфектыўная і дасягае той мэты, што ставіць перад сабою. Яна прымушае людзей дэматывавацца, дэмабілізоўвацца, дэпалітызоўвацца. То есть людзі робяцца ў выніку, скажем, спажывання этой прапаганды неактыўнымі грамадзянамі. Гэта роўна тое, чаго хоча дасягнуць Лукашенко. Для яго ідэальныя беларусы – это беларусы, которые будут сидеть дома. Максимум, калі яны не згодныя, яны будуць на кухнях размаўляць. Прапаганда ў Беларусі канкуруе з незалежнымі медыямі. Відэа дзяржаўных рэсурсаў часцяком трапляюць у трэнды Ютьюбу. Прапагандыстаў няма межаў, няма абмежаванняў датычных этыкі журналісцкай, праверанай інфармацыі. Яны транслююць наратывы, якія падабаюцца гледачам, хоць яны не заўжды, а можа і заўжды не адпавядаюць рэчаіснасці. А незалежныя СМІ павінны прытрымлівацца строгіх рэгламентаў, правілаў, нормаў, каб не пераўтварацца ў прапаганду. Акрамя гэтага, незалежныя медыі мусяць працаваць, маючы значна меншы грашовы рэсурс. І Менск, і Масква выдаткоўваюць на сваю прапаганду сотні мільёнаў долараў. Вялікія буйныя праекты без дапамогі донараў, без падтрымкі, у гэтым выпадку краін захаду, яны проста не дадуць рады, таму што рынка рэкламы не маюць зачынены цалкам, і бізнес унутры Беларусі не ў стане дапамагаць фінансаваць, все, няма нічога. На адрозненне ад прапаганды незалежныя медыі мусяць працаваць пад ціскам. Толькі за падпіску на рэсурсы, прызнаныя ў Беларусі экстрэмісцкімі, можна трапіць за краты. Я заўважыў такія тэндэнцыі, што людзі адпісваюцца ад незалежных тэлеграм-каналаў нехта лайф, але ў той жа час я заўважаю, што застаецца нязменнай колькасць сярэдніх праглядаў на публікацыю. То бок гэта сведчыць пра тое, што людзі, можа, і не падпісаныя, але працягваюць сачыць за незалежнай інфармацыяй.
Эксперты, у тым ліку вядомая польская журналістка Арлете Бойке, прапануюць выйсце. Захаду варта прыкласці больш намаганняў для супрацьстаяння прапагандзе Лукашэнкі і Крамля. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Снежень пакуль не радуе беларусаў зімовым надвор'ем. 2 дні запар сіноптыкі абвяшчалі аранжавы ўзровень небяспекі праз моцны вецер. Напярэдадні ад стыхіі пацярпелі 54 населеныя пункты, паведамілі ў Міністэрстве надзвычайных сітуацый. Пашкоджаныя дзесяткі жылых дамоў ды і іншых пабудоў. Моцны вецер будзе назірацца і заўтра, але пачне паволі сціхаць. Што ж да наступства, то ў Каменецкім раёне на Берасцейшчыне дрэва ўпала на драўляную царкву, пабудаваную больш за 200 гадоў таму, а ў Слонімскім раёне Градзенскай вобласці моцны вецер разбурыў будынак фермы. Ніхто з працаўнікоў не пацярпеў, аднак загінулі 5 кароў. Таксама у Міністэрстве надзвычайных сітуацый зафіксавалі 50 выпадкаў падзення дрэваў. Моцны вецер паваліў навагоднія ялінкі ў горадні, Калінкавічах і Заслаўлі, а ў Менску пашкодзіў святочную канструкцыю каля палацу спорту. Некаторыя беларусы распавялі пра наступствы стыхіі для ўласнай гаспадаркі. Гэтак жыхар Менскай вобласці застаўся без цяпліцы, якую вецер перакінуў на ўчастак суседа. Яшчэ больш інфармацыі можна знайсці, перайшоўшы па QR-кодзе на вашых экранах і маніторах, на наш тэлеграм-канал. Падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Галоўная умова – гэта павінна быць бяспечна для вас. Таксама чытайце нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu пры той жа умове бяспека перадусім. Дзякую, што вы з намі. Расійскія вайсковыя вярхі пад пагрозою ў выніку кантраляванага выбуху ў Маскве забіты генерал-лейтенант Ігор Кірылаў, асоба адказная ў тым ліку за выкарыстанне хімічнай зброі супраць украінцаў і сірыйцаў. Расійскі следчы камітэт распачаў крымінальную справу на падставе артыкулаў за тэракт, забойства і незаконны абарот зброі. Владзіслаў Корсак працягне тэму. Выбух каля аднаго са шматпавярховікаў на Разанскім праспекце Масквы. Загінулі двое – генерал-лейтенант войскаў радыяцыйнай, хімічнай і біялагічнай абароны Ігор Кірылаў ды ягоны ад'ютант Ілля Поликарпов. Произошедшее квалифицировано как теракт, убийство, незаконный оборот оружия и боеприпасов. З папярэдняй версіі выбуховая прылада была прымацаваная да электрасамаката, што стаяў на шляху ад пад'езду дому Кірылава да паркоўкі. Падарвалі яе дыстанцыйна. Выбух быў магутны. У пад'ездзе выбіла вокны 3 паверхаў, а скепкамі пашкодзіла прыпаркаваныя аўтамабілі. Это не чиновник, это военный преступник. Ликвидирован военный преступник. Именно он, как командующий РХБЗ, давал команду на применение неконвенционных средств поражения, в том числе не только в украинской войне, российско-украинской, и в Сирии. Шэраг СМІ са спасылкай на крыніцу ва ўкраінскіх спецслужбах паведамляе: забойство Кириллова – спецоперация СБУ. Это запугивание, естественно, для того, чтобы остальные тоже не могли чувствовать себя в безопасности и предпринимались дополнительные усилия для их охраны, то есть растрачивались на это ресурсы, возникали разные сложности дополнительные в связи с этим и так далее. Покушения на высокопоставленных военных всегда проводились во всех войнах. Літаральна учора Служба бяспекі Украіны абвясціла, што Кірылаў падазраецца ў, цытата, «масавым выкарыстанні забароненай міжнароднымі канвенцыямі хімічнай зброі на ўсходнім і паўднёвым франтах Украіны». Агулам украінскаму боку вядома пра амаль 5000 выпадкаў выкарыстання расейцамі хімічных боепрыпасаў. Акрамя таго, Кірылаў быў датычны да вытворчасці цяжкіх агнямётных сістэмаў «Сонцепёк», што выпальваюць украінскія гарады і ўмацаванні ЗСУ паветрапаліўнымі боепрыпасамі. На Донбассе, на Донеччине есть такой концентрационный лагерь, организованный российскими оккупантами, Оленевка, где было с помощью термобарического боеприпаса убито большое число безоружных людей, военнопленных.
Генерал-лейтенант Кириллов был яшчэ и познавальной медийной особой. Рассказывал о том, что ВСУ используют боевых комаров, гусей, там, различных еще птиц, про биолаборатории американские в Украине рассказывал. Ну и, конечно, все помнят истории про грязную бомбу, которой он тоже угрожал, то есть говорил, что ВСУ уже создали эту грязную бомбу, собираются ее использовать. Усе гэтыя тэзісы расійская прапаганда актыўна выкарыстоўвала, каб апраўдаць уварванне расійскіх войскаў ва ўкраіну. Праўдападобных доказаў, аднак, так і не далі. Расійскія вайсковыя чыноўнікі, асобы, звязаныя з вайскова-прамысловым комплексам, ды прапагандысты не першы раз робяцца ахвярамі дыверсіяў у глыбокім тыле. Напрыклад, літаральна некалькі дзён таму ў Маскве застрэлілі намесніка генеральнага канструктара КБ «Марс» Міхаіла Шацкага. Ён адказваў за ўвядзенне новых беспілотнікаў і мадэрнізацыю ракетаў. У лістападзе ад выбуху ў аўце загінуў былы начальнік каленаўскай калоніі так званай ДНР Сергей Яўсюкоў. Улетку праз аналагічную дыверсію без ног застаўся афіцэр расійскага генштабу Андрэй Таргашоў. Летась жа ў пецярбургскай кавярні быў падарваны адыёзны затваенкар Уладлен Татарскі. Уладзіслаў Корсак, Белсад. Міністэрства замежных спраў Украіны адрэагавала на жаданне рэжыму Лукашэнкі заняць месца за сталом мірных перамоваў. Напярэдадні пра гэта заявіў намеснік міністра замежных спраў Беларусі Юры Амбразевіч, які адзначыў, што афіцыйны Менск разлічвае атрымаць гарантыі бяспекі. Расійская Федэрацыя, якая выкарыстала тэрыторыю свайго хаўрусніка для ўзброенай агрэсіі супраць Украіны, на сёння ёсць адзінай крыніцай рэальных пагрозаў бяспецы Беларусі. Усё, на што маюць права прэтэндаваць беларускія чыноўнікі, гэта справядлівае судовае разбіральніцтва ў межах працэсу прыцягнення агрэсара і яго памагатых да міжнародна-прававой адказнасці за злачынствы агрэсіі супраць Украіны. Польша з 1 студзеня наступнага года пачне старшыняваць у еўрапейскім звязе. А што плануе афіцыйная Варшава рабіць у справе Беларусі пасля атрымання такіх паўнамоцтваў? Гэтую тэму намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету і лідар НАУ Павел Латушка абмеркаваў з кіраўніцтвам МЗС Польшы, у тым ліку з першым намеснікам міністра замежных справаў гэтай краіны Анджэем Шэйнам. Адным з прыярытэтаў будзе працягванне санкцыйнага ціску на рэжым Лукашэнкі як аднаго з інструментаў адказнасці за злачынствы, які здзяйсняе Лукашенко супраць беларускага народу і за падтрымку Расіі ў вайне супраць Украіны. Мы абмяркоўвалі тэматыку прававой адказнасці Лукашэнкі ў рамках міжнароднага крымінальнага суда. Мы пачулі ясны сігнал, месседж, што Польша палітычна падтрымлівае нашы дзеянні і будзе адвакатаваць гэтае пытанне з палітычнага пункту гледжання. Мы абмяркоўвалі таксама тэматыку, звязаную з дапамогай беларусам, якія вымушана выязджаюць на тэрыторыю Польшы. Гэта і візавыя пытанні. Польша дэкларуе гатоўнасць глядзець таксама на індывідуальныя кейсы, калі яны звязаны менавіта са складанымі персанальнымі жыццёвымі сітуацыямі, якія датычаць канкрэтных грамадзян Беларусі. Мы казалі таксама пра супрацоўніцтва ў рамках парламенцкай асамблеі Савета Еўропы. Большасць атракцыёнаў у беларускіх парках адпачынку састарэла, сцвярджаюць у Міністэрстве надзвычайных сітуацый, ды прапануюць з наступнага сезону ўнесці змены ў іх правяранні. Аднак ці дапаможа гэта перадухіліць надзвычайныя выпадкі ў месцах дзіцячых забаваў? Александр Баразенко. Састарэлыя ды небяспечныя. Міністэрства надзвычайных сітуацыяў падвяло вынікі правярання атракцыёнаў у парках адпачынку. Высновы несуцяшальныя. Больш за 70% атракцыёнаў ужо адпрацавалі свой эксплуатацыйны тэрмін, які складае 7-10 гадоў. Большасць перасягнулі яго нават у 2-3 разы. Старыя атракцыёны заўжды былі, і некаторыя атракцыёны працуюць уже там 20-30 год і нязменны. На жаль, у арганізацый, якія выкарыстоўваюць іх, якім належаць гэтыя атракцыёны, у них не хапае банальна грошей на модернізацыю
на модернізацію своїх фондів. Нагодою для правярання атракцыёнаў сталася сёлетняе здарэнне ў парку чалюскінцаў. У ліпені ў выніку аварыі атракцыёну «Лебедзі» пацярпелі 3 асобаў, у тым ліку 2 дзяцей. Расследаванне выявіла, што прычыною здарэння сталі дэфекты ў зварным шве. Даліся ўзнакі 18 гадоў эксплуатацыі. Цяпер МНС прапануе змяніць правілы допуску і правярання бяспекі атракцыёнаў. Дакумент выкладзены для грамадскага абмеркавання на прававым форуме. Міністэрства прапануе дазваляць далейшую эксплуатацыю атракцыёнаў, што ўжо адпрацавалі больш за 7-10 запланаваных гадоў на тэрмін не больш за 12 месяцаў. А калі атракцыён адпрацаваў 3 тэрміны службы і болей, выводзіць яго з эксплуатацыі. Насамрэч гэта не вырашае сітуацыю ад слова зусім. Вырашаць ситуацию может быть просто додатковое финансование и перераспределение бюджета на местах. Тогда можно потом и МНС уже больше пильно спрашивать за якость этих аттракционов и забеспечивать безпеку у данных парков. Сярод іншых прапанаваных зменаў, датычных кантролю атракцыёнаў, дазвол на разбіранне іх асноўных вузлоў для правярання працоўнага стану. Александр Баразенко, Белсад. Сёння адзначаецца дзень беларускага кіно. Чыноўнікі справаздаліся і распавялі пра поспехі. Але ці праўда сучасны айчынны кінематограф мае чым ганарыцца, калі гледачоў на кінасеансы збіраюць, выкарыстоўваючы адміністрацыйны рэсурс? Як развіваецца беларускае кіно ў нашай краіне і за яе межамі? Наступны сюжэт. А где эта казна теперь? 400 лет ее искали, да и до сих пор еще найти не могут. Прэм'еру фільму фэнтэзі «Чорны замак» паводле раману Владзіміра Караткевіча прымеркавалі да стагоддзя беларускага кіно. Знялі стужку «Беларусьфільм» і расійская кампанія New Art Cinema Production. Калі мы ў 20-х годах здымалі з дапамогай расіян, ну то бок бальшавікоў з РСФСР, то зараз мы з новымі расіянамі, ужо не такімі ідэалагічнымі, зноў нешта сумесна здымаем, таму што самастойна нічога амаль не можам рабіць. Дзень беларускага кіно адзначаецца 17 снежня, бо ў гэты дзень 100 гадоў таму ў Ленінградзе стварылі беларускае дзяржаўнае ўпраўленне кінематаграфіі і фатаграфіі Белдзяржкіно. І толькі ў 1939 пасля з'яднання Беларусі студыю мастацкіх фільмаў перанеслі ў Менск. Аднак 1924 год лічыць пачаткам беларускага кіно нельга, мяркуе Тарас Тарналіцкі. Яшчэ у дарэвалюцыйныя часы былі людзі, які стваралі беларускае кіно, то бок да прыхода бальшавікоў да ўлады на постсавецкай прасторы. То бок гэта быў Рыхард Штрэмер, Владзіслаў Старэвіч, то бок існавалі кінотэатры, якія паказвалі кіно з іншых краін, ну то бок існавала кінокультура. У прэс-канферэнцыі з нагоды стагоддзя беларускага кіно чыноўнікі хваляцца поспехамі. Сёлета знялі 25 стужак, і гэта амаль удвая больш, чым летась. Што ж гэта за стужкі? Напрыклад, культурны код. Паводле сюжэту, студэнты Акадэміі мастацтваў атрымліваюць творчае заданне зняць дакументальны фільм пра дзяржаўныя сімвалы Беларусі. Герб и флаг – это, в принципе, лицо человека. Або фільм «Час вярнуцца», прэм'еру якога прымеркавалі да 9 мая. А мы ударим? Паводле шматлікіх сведчанняў у соцсетках на прагляд гэтых фільмаў гледачоў збіралі прымусова. Хоць чыноўнікі такія захады і адмаўляюць, але ўскосна прызнаюцца. Не будем этого стыдиться. Школьный зритель, зритель, который молодой. Действительно, мы проводим, и наши прокаты это практикуют, так называемые мероприятия кинолекторий. Заявілі падчас прэс-канферэнцыі і пра шырокую міжнародную супрацу. Мы заключили договора с индийскими представителями о дистрибьюции белорусских фильмов в индийской стране, и на это очень надеемся. Также у нас неплохие отношения с Китайской Народной Республикой. Сейчас заканчивается и утверждается сценарий по фильму «Навеки вечные». У пачатку снежня, прызначаючы новага міністра культуры, Лукашенко иначе оценил поспехи белорусского кинематографу. Из всех искусств для нас важнейшим является, конечно, кино. И то, что происходит в нашем кинематографе, это просто позорище. Лукашенко і ягоныя чыноўнікі не згадваюць істотнай часткі беларускага кіно, якая сёння змушана робіцца за межамі краіны.
Разам з сусветнай кінаіндустрыяй незалежнае кіно перажывае складаныя часы праз змяншэнне фінансавання, але ёсць і поспехі. Вялікі поспех для беларускага незалежнага кіно – гэта поспех фільму Мары Тамковіч «Пад шэрым небам», прэм'ера якога адбылася ў Трабецы, гэта вельмі класна. За межамі краіны 10-ы раз прайшлі кінафестывалі беларускіх фільмаў «Паўночнае ззянне» і «Бульба-муві», а таксама дзее беларуская незалежная кінаакадэмія, створаная ў 2022. У лютым 2024 года мы правялі ў другі раз арганізавалі стэнд беларускага кіно на кінарынку ў Берліне. Это адзін з самых буйных кінарынкаў у свеце, European Film Market. Таксама зрабілі пічных праектаў беларусаў. Яшчэ адзін значны праект, што падсумоўвае гісторыю беларускага кінематографу, выйшаў на YouTube-канале культуролага і кінакрытыка Максіма Жбанкова «Шокінг культ». Ірына Дарафейчук, Белсат. 200 Санта-Клаусаў, якія бягуць па вуліцы, гучуць дзіўна, але менавіта такую карціну назіралі жыхары і госці румынскага горада Сібіў. Там прайшоў унікальны дабрачынны марафон. Цвяточны настроі ствараюць і ў іншых еўрапейскіх гарадах. Да прыкладу, у Рыме сёлета на вуліцах вывесілі экалагічныя ўпрыгожанні. Моманты каляднай атмасферы вашай увазе. Апроч радасці ад прысутнасці гэткай колькасці сантаў на п'яцца Мары, гэта яшчэ і шляхетная мэта – сабраць грошы для дапамогі грамадскаму спартоваму клубу і баскетбольнай камандзе вазочнікаў. Як рэжым распальвае варажнечу з НАТО? Як далёка можа зайсці ваенная прапаганда Лукашэнкі? Пра гэта ды не толькі ў праграме «Белсат Зум», дзе мой калега Сергей Падсасоны паразмаўляў з украінскім палітолагам Еўгенам Магдам. Ужо праз момант, а за аб'ектыў дзякую, да сустрэчы ў наступных эфірах.